Третья книга Цароў, раздзел 19. І расказаў Ахаб Эзабелі ўсё, што зрабіў Ілля, і як пазабіваў ён усіх прарокаў мечам. Тады Эзабель паслала да Іллі пасланца, каб сказаў: «Хай гэта зробяць мне багі і яшчэ дададуць, калі заўтра ў гэтую пару я не зраблю з тваёю душою тое, што зроблена з душою кожнага з іх». Дык напалохаўся Ілля і, устаўшы, пайшоў, каб уратаваць жыццё сваё. І прыйшоў ён у Беэр-Себу юдэйскую і пакінуў там свайго паслугача. І сам пайшоў у пустыню на дзень дарогі, і калі прыйшоў ён і сеў пад адзін з ядлоўцаў, то прасіў сабе смерці і жаліўся: «Хопіць ужо мне, Господі, вазьмі душу маю, бо я не лепшы, чым бацькі мае». І лёг ён і заснуў у засенні ядлоўцу, і вось анёл Господаў дакрануўся да яго і сказаў яму: «Устань і паеш». Глянуў ён, і вось каля галавы яго хлеб спечаны у прысаку, і збан вады, дык ён паеў і папіў і зноў лёг спаць. І другі раз вярнуўся анёл Господаў і дакрануўся да яго і сказаў яму: «Устань і еш, бо вялікая дарога ў цябе наперадзе». Ён, калі ўстаў, паеў і папіў, і падсілкаваны тою ежаю ішоў 40 дзён і 40 начэй, аж да гары Божай Гарэб. І прыбыўшы туды, заначаваў у пячоры, і вось прамовіў да яго Господ і сказаў яму: «Што ты тут робіш, Ілля?» А ён адказаў: «Запалаў я руплівасцю дзеля Господа Бога магуцяў, бо сыны Ізраіля занядбалі запавет твой. Ахвярнікі твае развалілі, а прарокаў тваіх пазабівалі мечам, і застаўся я адзін, і на маё жыццё цікуюць, каб знішчыць яго». І сказаў яму Господ: «Выйдзі і стань на гары перед Господом». І вось праходзіць Господ, і моцны і вялікі вецер пераварочваў горы і разбіваў скалы перед Господом. У ветры няма Господа. І пасля ветру землятрус, у землятрусе няма Господа. І па землятрусе агонь, у агні няма Господа, і па агні подых ціхага ветру». Калі пачуў гэта, Ілля закрыў твар свой плашчом і, выйшаўшы, стаў ля ўваходу ў пячору, і вось голас, які кажа яму: «Ілля, што ты тут робіш?» І ён адказаў: «Запалаў я руплівасцю дзеля Господа Бога магуцяў, бо сыны Ізраіля занядбалі запавет твой, развалілі ахвярнікі твае, і мечам пазабівалі прарокаў тваіх, і я застаўся адзін, але на маё жыццё цікуюць, каб знішчыць яго». І сказаў яму Господ: «Ідзі і вяртайся ў Дамаск праз пустыню дарогай сваёй, і калі прыбудзеш на масці Газаэля на цара Сірыі, і Егу сына Намсі на масці на цара Ізраіля, а Елісея сына Сафата з Абель-Мехолы памаш на прарока замест сябе. І станецца, хто ўхаваецца ад меча Газаэля, таго заб'е Егу, і хто ўцячэ ад меча Егу, таго заб'е Елісей. І я ў Ізраэлі пакінуў 7000, калі не ўсіх, хто не ўкленчыў перад Баалам, і ўсе вусны, якія не цалавалі яго». Дык пайшоў адтуль Ілля, знайшоў Елісея сына Сафата, які араў 12 парамі валоў, і сам быў пры 12. І калі падышоў да яго Ілля, ён кінуў на яго плашч свой. А той адразу ж, пакінуўшы валоў, пабег за Іллёй і сказаў: «Дазволь мне пацалаваць бацьку майго і маці маю, каб пасля ісці за табой». І ён сказаў яму: «Ідзі і вяртайся, бо што я зрабіў табе?» І ён, вярнуўшыся, узяў пару валоў і склаў іх у ахвяру, і на ярме валоў зварыў мяса і даў людзям, каб елі. І, сабраўшыся, пашоў за Іллёй і стаў яго паслугачом.